Паказаць прафесіяналізм і не дапусціць памылак у зладжанасці дзеянняў, МНС Мінскай вобласці праводзіць спаборніцтвы па ліквідацыі надзвычайных сітуацый. У Маладзечанскім раёне разгарнулі тры баявыя лакацыі. На кожнай адпрацоўка розных відаў надзвычайных сітуацый. Удзел прымаюць 24 каманды. Ілья Цвяткоў працуе на месцы. Нягледзячы на дажджлівае надвор'е, ніхто не адмяняў тактычныя трэніроўкі. Супрацоўнікі МНС Мінскай вобласці разгарнулі маштабныя спаборніцтвы на тэрыторыі Маладзечна. Асноўныя лакацыі сканцэнтраваны на пляцоўцы Мінскага абласнога пажарна-пошукавага атраду. Тут ратавальнікі змагаюцца з наступствамі тэхнагенных катаклізмаў, дапамагаюць умоўным пацярпелым у ДТЗ і выкарыстоўваюць адмысловы інструмент, макеты і манекены. Этап у нас сейчас был химия. В принципе, этап сложный, необычный. И с целью этого мы повышаем на таких соревнованиях свои навыки. В принципе, доволен этапом. Где-то сложно, где-то было неудобно, но надо справляться. Не совсем позволяют размеры труб, паутины и гильотины пройти. Приходится немножко изловчиться и выбирать правильное положение для того, чтобы пройти этот этап. В реальной жизни очень могут пригодиться, потому что никогда не знаешь, что тебя может ждать и куда придется залезть, поэтому очень полезная. Команда очень решает, потому что используем, так сказать, свое ПТВ, которое берем с собой, чтобы сокомандники пролезли дальше и потратили меньше сил. Это в любом случае имитации. Не дай бог, не будем так думать. В любом случае, если будет уже реальная ситуация, чтобы среагировать максимально качественно, лучше и удобно для здоровья человека. Вучэнні будуць доўжыцца 3 дні. Задзейнічаны 24 каманды, гэта 120 чалавек. Усе гарнізоны Мінскай вобласці, а таксама каманда аварыйна-пошукавага атрада. Галоўная задача — гэта перадаць навыкі ад вопытных ратавальнікаў пачынаючым і павысіць эфектыўнасць працы ў экстранных сітуацыях. Ілья Цвяткоў і Рыгор Крыштафович, Першы інфармацыйны.